Сёння 12 красавіка, другая нядзеля пасля Вялікдня. Запрашаем на малітоўны перапынак. Чытаем Евангелле паводле Яна, раздзел 20, вершы з 19 па 31. Гісторыя пра сустрэчу уваскрослага Хрыста з вучнямі і шлях апостала Тамаша да веры. Каментар дае грэка-каталіцкі святар айцец Ян Майсейчык. А ўвечары таго першага дня пасля суботы, калі дзверы там, дзе збіраліся вучні ягоныя, былі замкнёныя дзеля страху перад юдэямі, прыйшоў Ісус і стаў пасярэдзіне і кажа ім: «Супакой вам». І, сказаўшы гэта, паказаў ім рукі і бок свой. Тады ўзрадаваліся вучні, убачыўшы Господа. Тады Ісус сказаў ім ізноў: «Супакой вам. Як паслаў мяне Айцец, і я пасылаю вас». І, сказаўшы гэта, дыхнуў і кажа ім: «Прыміце Духа Святога. Каму адпусціце грахі, таму будуць адпушчаны. На кім затрымаеце, на тым будуць затрыманыя». А Тамаш, адзін з 12, называны Блізнюк, не быў з імі, калі прыходзіў Ісус. Іншыя вучні тады сказалі яму: «Мы бачылі Господа». А ён сказаў ім: «Калі не ўбачу на руках ягоных ранаў ад цвікоў і не ўткну пальцам майго ў раны ад цвікоў, не ўлажу рукі маёй у бок ягоны, не паверу». І праз 8 дзён ізноў былі ў доме вучні ягоныя, і Тамаш з імі. Прыходзіць Ісус пры замкнёных дзвярах і стаў пасярэдзіне і сказаў: «Супакой вам». Потым кажа да Тамаша: «Дай сюды палец твой і паглядзі рукі мае, дай руку твою і ўткні ў бок мой, і не будзь бязверным, але верным». І адказаў Тамаш і сказаў яму: «Господ мой і Бог мой». Кажа яму Ісус: «Ты паверыў, Тамаш, таму што ўбачыў мяне. Шчаслівыя тыя, якія не бачылі і паверылі». Тады шмат іншых знакаў учыніў Ісус перад вучнямі сваімі, пра якія не напісана ў гэтай кнізе. А гэта напісана, каб вы паверылі, што Ісус ёсць Хрыстос, Сын Божы, і каб веруючы мелі жыццё ў імя Яго. Любыя сябры, Хрыстос уваскрос! Евангелле гэтай нядзелі паказвае нам вучняў у вельмі цяжкім стане. Яны вельмі напалоханыя і ў страху за сваё жыццё зачыніліся ў нейкай хаце. Гэта важны момант. Страх робіць чалавека замкнёным. Ён аддаляе яго ад іншых, але таксама і ад Бога. Чалавек як бы зачыняе дзверы не толькі пакоя, але і свайго сэрца. І вось у гэтую сітуацыю прыходзіць Ісус. Ён не чакае, пакуль вучні перастануць баяцца, не патрабуе ад іх спачатку веры і адвагі. Ён проста становіцца пасярод іх. Гэта значыць, прысутнасць Бога не залежыць ад нашай дасканаласці. Ён прыходзіць да чалавека ў такім стане, у якім яго знаходзіць. І першае слова Ісуса – «Мір вам». Гэта не проста прывітанне, падобнае да нашага фармальнага «добры дзень». Гэта тое, што ён насамрэч дае. Мір – гэта знак таго, што адносіны паміж Богам і чалавекам адноўленыя. Таму гэты мір не псіхалагічны супакой, а плод ягонай пасхальнай перамогі. Далей Евангелле падкрэслівае: Ісус паказвае свае раны. Гэта трэба зразумець правільна. Уваскрослы Хрыстос не адмяняе крыж, нібыта яго не было. Ён не вяртаецца да старога стану, нібы нічога не адбылося. Наадварот, раны застаюцца, але іхняе значэнне змяняецца. Яны ўжо не знак паражэння, які напалохаў вучняў, а знак любові, якая прайшла праз пакуту і не была знішчана ёю.
Тут открывается сэнс Божьей милосердности. Бог не называе зло добром. Ён не робіць выгляд, што грэх не мае значэння. Але ён не пакідае чалавека сам-насам з ягоным грахом. Ён уваходзіць у чалавечую гісторыю, прымае на сябе наступствы граху, пакуту, адчуджэнне, нават смерць і перамяняе іх. Таму раны Хрыста – гэта ўжо не месца разбурэння, а крыніца надзеі і жыцця. Постаць Тамаша дапамагае нам зразумець яшчэ адзін істотны аспект. Ён не верыць сведчанню іншых. І гэта не проста упартасць. Гэта жаданне ўпэўніцца самому. Ісус не адкідае яго за гэта. Ён прыходзіць зноў і дае яму магчымасць сустрэчы. Тут становіцца ясна, вера ў хрысціянскім сэнсе – гэта не толькі згода розуму, але і адказ на асабістую сустрэчу. І словы Тамаша «Господ мой і Бог мой» – гэта акт веры, у якім чалавек не толькі прызнае праўду, але і аддае сябе Богу. Словы Ісуса «Блаславёныя» – гэта значыць шчаслівыя, тыя, хто не бачыў, але паверыў, скіраваныя да ўсіх наступных пакаленняў. Гэта значыць і да нас з вамі. Гэта не заклік да сляпое веры. Гэта ўказанне на іншы шлях пазнання, праз сведчанне царквы, праз сустрэчу з Хрыстом у яе жыцці. Бо ўваскрослы не знік, ён застаўся прысутным у слове, у таемствах, у супольнасці вернікаў. Асабліва ж важныя словы Ісуса «Прымеце Духа Святога». «Каму адпусціце грахі, адпусцяцца». Гэта азначае, што Божая міласэрнасць атрымлівае канкрэтную форму. Яна не застаецца агульнай ідэяй. Яна становіцца падзеяй у жыцці чалавека. У гэтым сэнсе царква – гэта месца, дзе чалавек можа не толькі пачуць пра прабачэнне, але і сапраўды яго атрымаць. Такім чынам, гэтае Евангелле паказвае нам шлях. Ад страху да ўнутранага супакою і праз яго да адвагі. Ад замкнёнасці да адкрытасці, ад сумневу да веры. І гэты шлях не пачынаецца з намагання чалавека. Ён пачынаецца з таго, што Хрыстос прыходзіць і становіцца пасярод. І менавіта таму кожны з нас можа пачаць з таго месца, дзе знаходзіцца цяпер. Бо першае слова Бога да чалавека заўсёды «мір табе». Але гэтае слова чакае адказу. І ад нас залежыць, застанемся мы за зачыненымі дзвярыма ці адкрыем і дазволім Хрысту стаць пасярод нашага жыцця. Христос уваскрос! Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на землі. Хлеба нашего штодзённага дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас у спокусу, але збав нас от злога. Аминь. Ахіну любою, з удячністю усё прийму. Шипи, квітки, сміх і сльози, усё наповню радостю. Каліня білсицем розастить, світло ховає чорний тінь. Усё одно не зникне радость моя. Ты мой
ёсць у мяне. Не маю страху у любові, і ноч ужо не горш, чым дзень. Мне радасць быць малой нікчэмнай, калі звалюся на шляху. Мяне ўздыме вокам гненна, Христос трымае за руку. Ён сэрца ласкай напаўняе, ты мне ўсё, скажу я